Гей, друже, гэта я, Сексі Бэтмен. Ты гатовы да злачынстваў? Давай змагацца са злачынствамі. Так, я люблю змагацца са злачынствамі. Оу, што гэта ў нас? Гэта непаслухмянец? Эй, хлопча, што тут адбываецца? Я гляджу, ты ўвесь у клопатах. Ты любіш клопаты? Дрэнны хлопча, так. Ты хочаш клопатаў? Ты хочаш гэтых клопатаў, а? Я магу даць табе любых клопатаў, якіх пажадаеш. Што скажаш, асілак?